У даўнім манастырскім мястэчку Супрасле, што на Падляшшы, высока над мурамі манастырскіх будынкаў узвышаюцца 5 вежаў храма, які называецца Царква Дабравешчання Прасвятой Багародзіцы. Царква незвычайная, бо з першага погляду відно, што яна сумяшчае 2 розныя функцыі – рэлігійную і вайсковую. На яе макаўках замацаваныя праваслаўныя крыжы, але ў муроўцы кутніх вежаў і па ўсім перыметры верхняй часткі сценаў відныя байніцы бліжняга і дальняга бою. Гістарычныя даведнікі сведчаць, што царква ўзведзеная ў першае дзесяцігоддзя 16 стагоддзя, але матэрыял, з якога збудаваная чырвоная цэгла, не выглядае старой, надта ж роўная, без слядоў уздзеяння часу і непагоды. Адкуль сярод глухой блудаўскай пушчы царква-замак? Ад каго збіраліся бараніцца ейныя будаўнікі? Хто з ворагаў мог сюды дабрацца ў тыя часы? Чаму храм 16 стагоддзя выглядае як новенькі? Запрашаем пазнаёміцца бліжэй з унікальным супраскім абарончым храмам, сястрой-равесніцай знакамітых цэркваў у Сынковічах і Мураванцы. Мы сейчас находимся в соборе Благовещения Пресвятой Богородицы Супрасского монастыря. Этот храм, главный храм нашей обители, он создан в XVI веке, но потом во время Второй мировой войны он был разрушен германскими войсками. С 80-х годов 20-го столетия мы восстанавливали наш храм. Только что в этом году, в 2021 году, мы окончили процесс восстановления, реставрации нашего храма и торжественно осветили наш храм. Восстановление храма – это был длинный процесс восстановления и стен, и всей конструкции церкви, а потом в последние лета самая главная часть этого процесса – это был распись фресок в нашем монастыре. Фрески, которые являются тоже реконструкцией оригинальных фресок, которые написал монах Нектарий из Сербии. И мы последние 5-6 лет реконструировали наши фрески на основании древних фотографий, на основании разных исторических источников, чтобы сделать так, как это истинно было. Так что это не было творчество чего-то нового, но реконструкция. Из-за этого это был очень сложный и длинный процесс, которому нужны были особенные интересы и особенные тоже финансовые средства. В этом году мы осветили наш собор после реконструкции. Конечно, мы еще ждем икон, которые будут в иконостасе, потому что, как можем заметить, фрески есть, но иконостас еще не наполнен иконами, так как это должно быть в православном храме, но уже первый ряд, первый ярус икон есть, но мы ждем на окончание этого процесса. После разрушения храм был в полной руине. Остались немножко стены, немножко части, особенно колонн с центра храма и даже немножко фресок. Они сейчас хранятся в музее икон, в нашем музее. Но надо было реконструкцию храма, воссоздавание начать с нуля. Эта реконструкция началась в 1984 году. Ее начал блаженнейший митрополит Сава. Он тогда был архиепископом Белостокским и Гданьским. И он очень хотел, чтобы возродить древний Супрасский монастырь. И первым настоятелем, игуменом монастыря был отец Мирон, который потом стал епископом, архиепископом военным польской церкви. Он уже погиб в 2010 году в авиакатастрофе в Смоленске. Он сейчас покоится тоже в Благовещенском соборе, что интересно, под алтарем главного храма. Что интересно, в стенах, фундаментах нашего храма использовались материалы, которые остались. Часть этих руин, которые остались с древнего храма, а большинство это, конечно, был новый материал, который надо было купить. Cerkwa obrończa typu Jana była pobudowana w 1510-1516 roku, тому що був заказ на території Великого князства Литовського budowy murowanych cerkвów i rekonstrukcji już pobudowanych. I tylko 15 lutego 1509 roku igumen tego монастыря Pafnucy Siereń otrzymał dozwól od króla Sigismunda Starego na budowę murowanej cerkwy.
Trzeba było zgromadzić materiały, to glina, to już podrychtowka i tylko w 1510 roku, 15 stycznia, zaczęła się budowa, jaka zakończyła się w 1516 roku, kiedy mitropolit kijowski i episkopy i Włodzimiersko-Brecki, i Turowsko-Piński, i Łódzko-Ostrowski przybyli tutaj i poświęcili tę odbudowaną cerkwu. Jednak u sieredziny pracy nad wykończeniem, oformieniem tego interiera monastera i cerkwy, osobliwie tej dobrowieszczeńskiej cerkwy, i one przeciągły się do połowiny XVI stulecia. Будаўнікі дабравешчынскай царквы як мае быць задбалі пра яе абарону на выпадак аблогі. Па ўсім перыметры верхніх частак сценаў размешчаныя байніцы-машыкулі, праз якія абаронцы адбівалі ворагаў, калі тыя спрабавалі тараніць сцены ці ўлазіць на іх па лесвіцах. Агулам у сістэме абароны няма гэтак званых мёртвых зонаў. Яна замкнутая па колу. Магутныя вежы на ўсіх 4 кутах выступаюць за перыметр сценаў і забяспечваюць іх прыкрыццё фланкіруючым абстрэлам. Байніцы прарэзаныя нават у апсідзе над алтаром, самым сакральным месцы ў храме. 2 круглыя байніцы на фасадзе дазвалялі весці дальні абстрэл з вогнепальнай зброі. Same te wydatne freski były zrobione u sorkowych rady XVI stulecia, jakie były zrobione przez Nektaria malara, jaki przychodził z Serbii. No все-таки, kiedy my detalowo wyuczamy problematykę suprackich fresków, my baczymy odnośnie tam jak raz jest tak samo i ruka mastaków, jakie pochodzili z Nowgorodu i z Wolynia, тому że taka gromadna cerkwa, a fresk, jaki trzeba robić, było na mokrym tynku, wielmi chutko, тому że to było prosto 2-3 godziny i trzeba światowo chutko to byłoby narysować, tomu trzeba było ogromna dyscyplina i podrychtowka teoretyką i praktyką wykonania tych fresków. I Serb Nektar to był nie tylko wydatny ikonopisca, ale on tak samo był teoretyk. On był autorem typika Emiri, to znaczy jak robić freski na mokrym tynku, jaki kładzie się u średniej cerkwy. Ale samo bogactwo tych fresków, jakie były zrobione, to nie tylko w tym kanonicznym tym przedstawieniu wszystkich świat prawosławnej cerkwi i ta polemika z tym nowymi religijnymi ruchami, ale tak samo jest tutaj bogactwo na tych wszystkich kompozycjach, na takich przedstawieniach, jakie tam jest, jakie nawiązują do bałkańskich motywów, bałkańskiego charakteru. To, kiedy my rozglądamy opratku świętych, kiedy my baczymy, gdzie tam, co zachodzi pobacz świętych, jako jest nadworje, co tam przedstawia jaki pejzaż, to tak samo wielmi ważne. Ono pokazuje, że każdy tutaj, jaki przedstawiał, pokazywał fragment tej ojczyny, z jakich pochodził. I my baczymy, że na przykład takie freski znajdują się w Manasii, na terytorium Serbii. Пасля выбуху ў 1944 годзе з усяго багатага роспісу дабравешчынскай царквы на руінах захавалася толькі 30 фрагментаў фрэсак. Менавіта на 2 8гранных слупах у падкупальнай прасторы храма 7 цэлых выяваў святых і пакутнікаў праваслаўнай царквы. Астатнія сабраныя рэстаўратарамі па кавалачках і экспануюцца ў музеі іконаў. Паводле стылю выканання і характару іканаграфіі супраскія фрэскі звязаныя з візантыйска-сербскай традыцыяй царкоўнага жывапісу. Найбліжэйшыя аналагі ім знаходзяцца якраз у Сербіі, радзіме галоўнага мастака-выканаўцы, айца Нектарыя, у царкве Святой Троіцы ў Манасіі. Druga rzecz jeszcze tak samo jest ważna, co do architektury tej cerkwy. Architektura cerkwy nawiązuje nie tylko do historii i pobudowy cerkwu, taka jak w Symkowiczach, czy Malomorzejkowie, czy cerkwa Świętej Sofii w Połocku, ale tak samo do niektórych pobudowów obronnego charakteru tutaj na pobierzeżu polsko-białoruskim, тому że u końca XV stulecia, na początku XVI stulecia była grupa takich architektów, jaka budowała cerkwy obronnego charakteru. I cerkwa, jak my potem baczymy, to proste społeczenie i gotyku, i wizantyjskiej architektury. To społeczenie dało
асаблівы характар не толькі такі па архітэктуры, але таксама ён меў аграмаднае значэнне практычнае. Калі звернем увагу, што тут маем 4 башты, якія маюць абаронного характару, як мы бачым много тых элементаў абаронного характару у фасадах церквы, у барабані, у храме і пад самым завершэннем, мы бачым, што гэта церква на тыя магчымасці, якія былі мілітарныя, яна амаль не была магчыма, чтобы яе можна было караняць. Тому монахи, коли би навіть здарилося такое, вони могли замкнути цю церкву, вони могли справді жити ще на много tutaj місяців у церкві, коли би ціла та територія була б зайнята przez якісь вооружені сили неприятелів. Так не здарилося. Хаткевич зрадився на таку побудову, між іншим тому, що він хотів свої клейноти, свої самі цінні документи приховувати якраз над алтарною часткою цієї церкви Добровіщенської, тому що там якраз найбільш безпечніше. Тому що, коли ми поглядимо на городища були завжди центрами, де були напади. І справді, коли ми побачимо на городище Хаткевичу у городку, вона була пізніше розрушена, вона була знищена. А всі документи, всі важні речі, які ми зараз бачимо в архівах чи Мінська, чи Кракова, чи Вільна, чи Петербурга, відносно Хаткевичу, вони переховувалися якраз в Суперської tutaj лаври, і тут вони збереглися. Свята-Дабравішчынская царква ў Супраслі шмат вякоў служыла людзям, шмат чаго перажыла, некалькі разоў змяняла гаспадароў, ад праваслаўных манахаў да уніятаў і ад расейскага праваслаўя да службоўцаў Чырвонай арміі. Дагэтуль даследчыкам не да канца зразумелая яе вайсковая функцыя, ад каго яна мела бараніць манахаў у Супраслі ў пачатку 16 стагоддзя пасярод агромністай краіны, куды ўжо стагоддзя як не дабіраліся ворагі. Праўда, крымскія татары ў сваіх рэгулярных набегах даходзілі да гістарычнай Літвы, але пра іх з'яўленне на Падляшшы каля Супрасля звестак няма. Іншая рэч – сведчанне крыніц пра захоўванне ў царкве каштоўнасцяў і дакументаў фундатараў храма, магнацкага роду Хаткевічаў. Несумненна, навакольная шляхта таксама несла сюды на зберажэнне свае каштоўнасці і грошы, у асвечанае месца пад надзейную ахову святых айцоў ды абарончых муроў. Адсюль вынікае яшчэ адна функцыя храма замка ў Супраслі. Хіба найбольш адпаведнай будзе версія пра абарончую царкву як прыватны архіў і банк. Мураваны храм пад пільнай апекай гаспадароў манахаў, ды яшчэ здольны вытрымаць узброеную аблогу, быў самым надзейным сховішчам для яго апекуноў магнатаў Хаткевічаў і навакольнага баярства.